Я забыла, як правільна гэта слово. І аўтахтоны. Дзе ў гэтым усім традыцыя? Мне падаецца, што гэта цяпер модна. Беларусам увогуле бракуе нейкай такой адвагі адносна сваёй традыцыйнай культуры. Гэта проста штосьці з чымсьці. Традыцыя, якая нават у гарады пачала пераходзіць. У сэнсе, гэта нашая. Чарка на пасашок таксама. Тахтоны? Аўтахтоны. Падкаст Тутака. Вітаем, гэта чарговы выпуск падкаста Тутака. Ля мікрафона Настасья Суханосік, насупраць мяне, як заўсёды прыгажун, Зміцер Костін. Прывітанне. Неяк ты мяне так аж схапіла гэтым. Дзякуй. Вельмі прыемна чарговы раз сустракацца. Звяртайся, Зміцер, заўсёды кампліменты. Гэта наступны выпуск нашага падкаста пра беларусаў Беласточчыны, беларусаў Падляшша. І ў мяне, як я ўжо казала ў папярэдніх выпусках, у мяне шмат пытанняў не толькі да цябе, Зміцер, як да прадстаўніка дыаспары, але і яшчэ да знаўца, ці можна так сказаць, беларусаў Падляшша, таму што ты жывеш тут ужо даўно, а я пераехала толькі нядаўна. У цябе досведу та больш, чым у мяне. Гатовы адказваць на наступныя пытанні? Паспрабую. Усё атрымаецца. Сённяшняя тэма, якую бы я вельмі хацела закрануць, таму што яна датычыцца маёй прафесіі, калі можна так сказаць, таму што па адукацыі я рэжысёр абрадаў святаў, так сталася. Я вучылася ў гарадзенскім каледжы мастацтваў, і калі мы вучыліся, мы вывучалі традыцыйную беларускую культуру. І тое, што я, умоўна кажучы, вывучыла, тое, што нам паказвалі, пераехаўшы сюды, заўважыла тое, што мясцовыя беларусы робяць сваю культуру не так, як мы прызвычаіліся традыцыйную беларускую культуру беларусаў з Беларусі. Вось мне хацелася б сёння з табой на гэтую тэму паразмаўляць. Чаму яна адрозніваецца і якія ёсць цікавыя факты, можа быць, штосьці кшталту, можа, ёсць плёткі нейкія цікавыя. Вядома, што адрозніваецца, як кожны рэгіён адрозніваецца ад іншага, але мне здаецца, што я разумею, пра што вядзецца. Можа, пра тое, што на Беласточчыне за рэдкім выключэннем гэтыя традыцыйныя абрады, спевы і танцы, яны слаба прадстаўленыя і слаба паказаныя. Тут, ёсць такая з'ява, якая, думаю, якраз з Беларусі перавандравала. Гэта такая домкультураўская, эстрадная, нібы традыцыйная культура. На жаль. Хаця глыбіня традыцыі, глыбіня фальклору, глыбіня рамесніцкага майстэрства гэтага рэгіёну, яна вельмі вялікая, а на вялікі жаль, гэта так крыху хаваецца за такім сучасным спосабам перадачы, часам аўтарскага псеўда такога фальклору. Тут адразу прыгадаю чарку на пасашок, якую тут вельмі любяць і спяваюць. Тут традыцыйныя калектывы пад гармонік спяваюць польку беларускую Анатолія Ярмоленкі. І гэта так нібы наша беларуская песня, толькі пытанне, дзе ў гэтым усім традыцыя, так? Куды гэтая традыцыя знікае. Тое самае з танцамі, напрыклад. Ёсць, вядома, штосьці такое, што называем сцэнічным народным танцам. Гэта ўжо больш, я б сказаў, тэатр, чым танец традыцыйны, бо традыцыйна ніхто не скакаў, не зазіраў ногі вышэй галавы. Гэта былі такія кампактныя рухі, зручныя для танца, каб шмат часу праводзіць у танцы. І якраз гэтая танцавальная традыцыя, неяк так, не ведаю чаму, але моладзі не надта перадаецца. Тут адразу прыгадаю пра падляшскі вянок, які дзейнічае пры аб'яднанні АББА, ці танцавальны ансамбль «Перапёлка», які ў Гайнаўцы дзейнічае. Там, канешне, інструктары з Беларусі прывезлі сцэнічны народны танец, і гэта бачна. Так, гэта беларуская культура, але гэта не традыцыйная беларуская культура. Гэта, умоўна кажучы, нейкі сінтэз. Так, гэта сінтэз, бо традыцыйная беларуская культура
мне так уяўляецца, гэта было штосьці натуральнае, звыклае, тое, што функцыянавала ў прасторы звычайнай лакальнай, без сцэнаў, без гукаў узмацнення, без нейкіх такіх дзіўных рэчаў, якія як бы прыйшлі пазней. Я разумею, што мы ідзем наперад, мы не стаім на месцы, свет ідзе наперад, але пры гэтым традыцыя шмат дзе захоўваецца, так? Ну, прыгадаем Актоберфест. Я асабіста прыгадваю цудоўную такую сітуацыю, калі, будучы ў Коўне, быў у нейкім рэстаране, вячэраў, а побач хтосьці святкаваў дзень народзінаў. І ў пэўны момант частка сям'і ўстала і пачала спяваць традыцыйную літоўскую песню. Яны не патрабавалі для гэтага гармоніка, яны не патрабавалі выходзіць на сцэну. І гэта было натуральна, чыста, шчыра, ніхто не саромеўся таго, што ён знаходзіцца ў публічным месцы і спявае народныя песні. І мне здаецца, што беларусам увогуле бракуе нейкай такой адвагі адносна сваёй традыцыйнай культуры. Тут таксама ў Беларусі, як і на Беласточыне, культура наша не горшая, цікавая. Я ведаю, што тут на Беласточыне беларускай традыцыйнай культурай цікавяцца не толькі беларусы мясцовыя ці з дыяспары, цікавяцца таксама палякі. Так, я згодна. Я заўважыла, што вось ёсць у нас, напрыклад, тут у Беластоку ладзяць такія вечары па адукацыі, дзе вучаць беларускім традыцыйным танцам. І цікава, што туды ў большасці ходзяць якраз такі палякі. Так. Палякі, я нават не кажу пра меншасць, пра беларусаў беласточны, я кажу пра палякаў. І ім гэта цікава, такая разнастайнасць, і гэта цудоўна, на маю думку. Ну, прыкладам цікаўнасці да беларускай спеўнай традыцыі, да беларускай танцавальнай традыцыі, да беларускай ткацкай традыцыі можна назваць тое, што вучацца песень з Падляшша дзесьці ў Варшаве, так, прыязджаюць сюды, пераймаюць гэты досвед ад спявачак лакальных мясцовых. Нярэдка гэтых спявачак лакальных мясцовых таксама запрашаюць кудысьці ў іншыя рэгіёны Польшчы, дзе яны праводзяць такія майстар-класы спеву. Танцы традыцыйныя, гэта ўвогуле традыцыя цудоўная. У Варшаве ёсць такі фестываль «Wszystkie мазуркі свята», «Усе мазуркі света», дзе збіраюцца капэлы з усёй Польшчы. Там нярэдка таксама беларускія капэлы выступаюць, ёсць месца для беларусаў. Варшавякам гэта цікава, а на Беласточыне можа такі яшчэ крыху комплекс, што это такое вось нейкія лапці, там штосьці такое, што старое, што нам асацыюецца з бядой. Нельга казаць пра тое, што у дастатку некалі вёска ці беларуская супольнасць тут жыла на Беласточыне. І нібы гэта культура такая горшая, то навошта, давайце адразу вось такое сучасненькае, нам сінтэзатары, там гармошкі, ўсё гэта будзе такое класнае, а пры гэтым губляецца тое, што нас адрознівае, так? Бо тут адразу мне прыходзіць да галавы фільм Вольгі Дземкі, такой беларускі з Амерыкі, які яна зрабіла, напэўна, больш за 5 гадоў таму, песні старажытнай Еўропы, дзе яна паказала спеўны фальклор беларусаў, абрадавы фальклор, які вельмі глыбокі, і па вялікім рахунку беларусы адзіныя са славянскіх народаў, якія захавалі поўны абрадавы цыкл у спеўнай культуры, у спеўнай традыцыі. Гэта ўсё, неяк так адкідаецца, што гэта не цікава. Я веру ў тое, што якраз праз цікаўнасць да беларускай традыцыйнай культуры ад палякаў, якая пойдзе, беларусы самі таксама на Беласточыне пачнуць цаніць тое, што яны маюць, так? Бо гэтае багацце надзвычайна. Я тут адразу прыходзіць мне ў галаву прыклад фестывалю «Сонцаграй». Дарэчы, фестываль «Сонцаграй». Мы не вось так, не выпадкова сёння з Дміцерам у фірмовых цішотках фестывалю «Сонцаграй». Тыя, хто глядзіць нас на Ютубе і ў Spotify, яны могуць пабачыць, які ў нас класныя цішоткі. Дарэчы, іх можна набыць. Заходзьце на старонку кофе, знаходзьце там фундацыю Тутака і набывайце такія цудоўныя цішоткі. А той, хто нас слухае, абавязкова павінен гэта ў першую чаргу зрабіць, набыць сабе такую цішотку. Якраз фестываль «Сонцаграй», ён ствараўся якраз з ідэяй таго, каб... Выбачайце, Дміцер, пераб'ю. Ён ж толькі зусім нядаўна вось у нас адбыўся.
Так, трэці выпуск, скажем так, фестывалю літаральна некалькі тыдняў таму завершыўся. Ідэя была якраз вяртання да гэтага традыцыйнага фальклору, і калі яшчэ першы фестываль мы па такой традыцыі накатанай, сцэнічнай мелі сцэну, на якой там было і гукаўзмацненне, і ўсё было прыгожа. На наступны фестываль мы ўжо дзе-нідзе сыходзілі з гэтых сцэнаў на звычайную прастору. Гэтым разам зрабілі зусім як такую вясковую забаву, без подыума, з месцам на супольны спеў, на майстар-класы танцаў, на супольна праведзены час. І так падаецца, што калісьці менавіта так праводзілі час людзі на лавачках, на вяселлях. Не было вось нейкіх такіх канцэртных выступаў, дзе сядзелі ўсе на лаўках, слухалі, ўсе ўдзельнічалі ў гэтым. І час ад часу на фестывалі удаецца ўсё ж уключыць таксама публіку. Дык вось чаму я згадаў пра гэты сонцаграй. Я памятаю, як на фестывалі раз-пораз паяўляліся турысты з іншых рэгіёнаў Польшчы, асабліва гэта ў ваколіцах Белавежскай пушчы, у Дубічах, у Вітаве, якія на хвіліну затрымліваліся, бралі ў рукі тэксты і спявалі беларускія песні разам з іншымі удзельнікамі. І для іх гэта было штосьці класнае, цікавае, новае. Я памятаю, як размаўляў і казалі, што ну абавязкова раскажу пра тое, што тут вось беларусы ёсць, так, што тут нейкая такая іншая цікавая культура, тое, пра што я не ведаў. Нейкія тэксты дзіўныя, нібы і лацінскі шрыфт, але словы не польскія, але з іншага боку ўсё чытаю, разумею, магу ўдзельнічаць. Якраз гэты сонцаграй часткова таксама, калі мы стваралі, мы яго кіравалі не толькі да беларусаў Беласточчыны ці беларусаў з дыяспары, але таксама і на польскую большасць, ці тых, которые жывуць тут стала, ці тых, которые прыязджаюць толькі наведаць гэты рэгіён, таму што мне здаецца, што беларуская традыцыйная культура Беласточчыны перадусім гэта супольнае багацце усіх грамадзянаў Польшчы, незалежнасці ад іх паходжання, але таксама ўсіх беларусаў ва ўсім свеце. Таму моцна мне, напрыклад, залежыць на тым, каб спеўная традыцыя Падляшша неяк прамавалася, выходзілася, адшуквалася, бо чуў такое меркаванне, што беларускі спеў Падляшша традыцыйны меў тое шчасце, што гэты невялікі кавалак тэрыторыі даследавала вельмі шмат людзей і шмат што захавалася. Пачынаючы ад Міхала Федэроўскага, які яшчэ з 19 стагоддзя збіраў песенны фальклор, але таксама прымаўкі, таксама нейкія казкі ад беларусаў на Сакольшчыне, напрыклад, ці ў ваколіцах Беластока. Калі пра 20 стагоддзе гаварыць, тут і Мікола Гайдук, які збіраў песні з Беласточчыны, ад поўначы, ад Ліпска па Мельнік. Тут і Сцяпан Копа, які не так даўно адышоў ад нас, год таму, але пакінуў па сабе аграмадную фанатэку запісаў, галасоў, спеваў традыцыйных з розных частак Беласточчыны. І я вельмі спадзяюся, што неўзабаве будзе магчымасць паслухаць гэтыя спевы, і гэты архіў неяк публічна з'явіцца. Гэта неймаверная рэч, якую варта, каб беларусы ва ўсім свеце таксама ведалі, таму што гэта частка таксама беларускай культуры, якая павінна быць вядомая і даступная. Так мне прынамсі марыцца. Ці так гэта будзе? Ведаю, што тых, хто жыве традыцыйным спевам, традыцыйнымі абрадамі ў Беларусі, даволі моцна цікавяцца тым, што адбываецца на Падляшшы. І штосьці там з'яўляецца. Ведаю, што некаторыя песні з Падляшша, дзесьці там студэнцкае этнаграфічнае таварыства ўжо ад некалькіх гадоў спявае рагулькі, напрыклад, веснавыя. Так, але можна яшчэ больш зрабіць. З гэтага месца хацеў бы заахвочваць тых людзей, якія цікавяцца традыцыяй, звяртаць увагу на Падляшша, шукаць гэтай традыцыі на Падляшшы.
Дзякуй Богу, што яшчэ ёсць тыя, хто крыху гэтую традыцыю працягвае. Ты заахвочваеш, так а чаму ты адразу не зробіш такую кшталту рэкламу? Паважаныя гледачы і слухачы, Фундацыя Тутака ладзіць, арганізоўвае варштаты, майстар-класы і ўжо стварыла 2 гурты: мужчынскі і жаночы. І зусім нядаўна, дарэчы, на сонцаграі жаночы гэта была прэм'ера, праўда, калі я правільна разумею. І менавіта там сустракаюцца і меншасць, і, выбачайце, і я забыла, як правільна гэта... І аўтахтоны. Аўтахтоны. Даўно запісваю, ўжо не памятаю, як правільна гучыць. І аўтахтоны беларускія, і беларусы, прыехаўшыя з Беларусі, дыаспары. І там сустракаюцца і якраз-такі вучаць гэтыя самыя падляшскія песні з архіва КОП і з іншых крыніц. І слухайце, я была некалькі разоў на гэтых варштатах, нават пачынала і удзельнічала там. Гэта такая моц, асабліва калі спяваюць хлопцы. Гэта проста штосьці з чымсьці, асабліва калі мне вельмі падабаецца хлопцы, якія ў жыцці размаўляюць па-польску, яны лічаць, яны беларусы. Вось калі гэтыя хлопцы цягнуць беларускія падляшскія песні, сэрденька вось так вось разварочваецца, потым зварочваецца. Гэта нейкая, такая ўжо прыгажосць. І таму я раю зрабіць нейкую рэкламу, прапанаваць далучацца да нашых Так, гуртоў. сапраўды прапаную далучацца, прапаную шукаць інфармацыі, напэўна, на сацыяльных сетках фонду Тутака будзем паведамляць і пра нейкія публічныя сустрэчы, бо плануем вось якраз гэтую традыцыю супольнага спеву пераносіць у нейкія прасторы бараў, рэстаранаў, каб разам спяваць, сустракацца, але таксама і такія традыцыйныя рэпетыцыі могуць быць. Так пра хлопцаў сказала, я так сабе падумаў, калі мы свежа пасля фестывалю «Сонцаграй», можа, нейкую песню вось можам уставіць сюды кавалак хаця б. Усё зробім, усё будзе. Я думаю, што пасля гэтага будзе проста чарга, каб запісацца ў мужчынскі гурт, які мае назву такую моцную, «Зграя», і ў жаночы гурт Кудзеля. Так што далучайцеся, мы тут таксама маем нейкае дачыненне да стварання сучаснай традыцыйнай беларускай культуры, калі можна так сказаць. Дарэчы, ці можна сучасная традыцыйная? Можна казаць сучасная традыцыйная, таму што, напэўна, гэты рух традыцыйнай культуры, які ёсць сёння, гэта рух па ўзнаўленні. Мне падаецца, што гэта цяпер модна. Так, гэта Праўда? Мне так здаецца, што гэта модна таксама. Не ведаю, хтосьці можа сказаць, што гэта, не ведаюць, выюць бабкі, там ўсё гэта абы што, а рэйф і техна гэта клас. Люблю рэйф і техна, але таксама люблю традыцыйныя спевы. Напэўна, гэта ўсё ж, канешне, сучаснае прачытанне, бо беларусы не толькі ў Беларусі, але таксама і на Беласточыне нярэдка, калі шукаюць традыцыі, то вяртаецца ўжо да яе. Так як і ў Беларусі, нярэдка выязджаючы ў гарады, людзі пакідалі гэтую сувязь з традыцыйнай культурай, так было і на Беласточыне, дзе з вёсак выязджаючы, напрыклад, бацькі адмаўляліся ад мовы,
традыцый нейкіх, так, часткі нейкай, штосьці там заставалася ў такіх хатніх умовах. Дзеці маглі гэтага проста не бачыць, не ведаць, не цікавіцца гэтым. І цяпер таксама я заўважаю на Беласточыне такі рэнесанс. Можа, спеў гэта яшчэ не такая масавая з'ява, так, ці танцы, напрыклад, традыцыйныя, гэта не такая масавая з'ява, але адназначна масавай з'явай з'яўляецца цікаўнасць да абрадавага рушніка. Тут, дзякуючы Аліне Дымбоўскай, каласальная праца па фіксацыі, прамоцыі, рэкламе беларускіх абрадавых рушнікоў з ваколіц Бельска, з ваколіц Белавецкай пушчы была зробленая. Вялікая цікаўнасць апошнім часам да ткацкай традыцыі Беласточыны. Калі перад гэтым такое лічылася больш унікальнай з'явай ткацкай тэхнікай, на якую больш звярталі ўвагу, гэта двуасноўнае ткацтва, якое тут ёсць на Сакольшчыне, напрыклад, і дзесьці там на Гарадзеншчыне таксама сустракаецца. Такі лакальная невялікая група, так, лакальная, якая захавала гэтую традыцыю. У большасці, напрыклад, былі пераборы, так называецца, гэта двухбаковыя пераборы, такія посцілкі, дываны ткаліся, і вельмі доўга нават такія сур'ёзныя даследчыкі не звярталі на гэту увагу, гэта было такое вось папса. Гэта было пазнейшы перыяд, папса, і шмат дзе гэта было. А цяпер я бачу, што некалькі гадоў збіраюць гэтыя посцілкі, робяць выставы, робяць ткацкія майстар-класы, людзі ездзяць да ткачых вучацца ткаць. Ёсць група ткачоў, тут прыгадаю, напрыклад, Марту Байко з Рагачоў, яна, у яе там працоўня ёсць. Група ткачоў, якая на аснове гэтых традыцыйных тэхнік і узораў стварае ўжо нешта новае, яна працягвае гэтую традыцыю. Раптам тут зацікавіліся крайкамі, паясамі плеценымі. Гэта такое было, нейкае дзіва дзіўнае, раптам невядома што, адкуль гэта ўзялося. Быў момант, калі адышлі ад гэтага, а цяпер пакаленне унукаў вяртаецца да таго, чым жыло пакаленне іхных дзядоў. Чамусьці найчасцей гэта робяць або сем'і, дзе ўжо дзеці, унукі моцна спаланізаваныя, або палякі цікавяцца гэтай культурай. Мы пакуль яшчэ не да канца дацэньваем сваё, не цэнім тое, што маем, але, як я казаў ужо, можа праз гэтую рэкламу і цікаўнасць з боку іншых да нашай культуры, і беларусы аўтахтоны, і беларусы дыяспары звернуцца да розных праяваў традыцыйнай культуры. Бо, шчыра сказаўшы, калі хтосьці цікавіцца гэтай тэмай, жыў у гэтай тэме ў Беларусі, тут на Беласточыне ёсць шмат месцаў, шмат з'яваў, дзе можна пазнаваць гэтую Беласточыну лакальную, традыцыйную у розных узроўнях. Беларусы маюць тое шчасце, што ёсць чалавек, установа, ёсць такая асоба Дарафея Фіоніка, музей малой бацька, так, музей малой бацькаўшчыны ў Студзіводах. Менавіта Дарафей Фіонік ужо больш за 20 гадоў перадае спеўную традыцыю, абрадавую традыцыю моладзі. Так, там не ведаю, колькі дзесяткаў людзей прайшло праз гурт ЖМРВА, цяпер асочнікі, так, мужчынскі гурт, дзе знаёміліся і з традыцыйным спевам, але таксама і з абрадамі, бо Дарафей Фіонік спрабуе, намагаецца жыць паводле традыцыйнага абрадавага календара. Калі хочаце пабачыць юр'еўскі каравай, які качаюць па полі і абыходзіць поле са спевам на юр'я, гэта ёсць у Студзіводах. Дарафей Фіонік штогод 6 траўня сваё асабістае поле, которое перад гэтым засейвае, абыходзіць. І гэта традыцыя працягваецца ў ім. Водзяць куста, ходзяць на калядаванне з хрыстком на вадохрышча.
То бок розныя з'явы ад нейкага часу таксама пачалі аднаўляць традыцыю валокання, так, і таксама велікодны абыход у выкананні жымырвы, асабліва па тых рэгіёнах, дзе валоканне яшчэ сустракалася, яны як бы робяць гэта. І акрамя Дарафея Фіёніка, я ўжо згадваў Аліну Дымбоўскую, так, ёсць рамеснікі, ткачы, тыя, которые да гэтага часу дзейнічаюць. Ірэна Ігнацюк у Ляўкове, гэта жанчына, якая не пераставала ткаць ніколі. Яна працягвае гэтую традыцыю. Ад яе многія вучыліся, напрыклад, тканню гэтых перабораў. Вышыўка, шмат што, саломапляценне, выплятанне кошаў. Божа, шмат, павукі. Дзеці, напрыклад, не раз ездзілі, і мае, таксама на майстар-класы, якія рабіла спадарыня Зоя Майстровіч. Яна якраз вучыла гэтага саломапляцення, рабення гэтых павукоў, якія тут, на Беласточыне, людзі памятаюць, што гэтыя павукі былі ў хатах, так? Традыцыя калядавання, гэта ўвогуле штосьці, чаго ў Беларусі амаль не сустрэнеш па-за нейкімі лакальнымі рэгіёнамі, дзе на вёсках гэта захавалася. Тут і ў Гайнаўцы будуць калядаваць, і ў Бельску, і ў Беластоку. Гэта традыцыя, якая нават у гарады пачала пераходзіць, так? А пра вёскі я ўжо зусім не кажу. Калі большыя вёскі, то там па некалькі групаў каляднікоў будзе хадзіць. Шмат, што тут яшчэ ёсць. Спявачкі традыцыйныя, ад якіх свайго часу запісвалі песні і Мікола Гайдук, і Сцяпан Копа. Яшчэ жывуць, так, это, напрыклад, дзве жанчынкі са спеўнага гурта ў Дабрывадзе, Ніна Яўдосюк і Валянціна Клімовіч. Прывітанне ім вялікае. Я думаю, што гэта проста мяне так уразіла, калі я першыню іх пачула. Я думаю, што трэба абавязкова яшчэ адзін кавалачак уставіць у наш падкаст, аўдыё і відэаверсію. З архіваў папярэдніх сонцэграю. Гэта проста нешта з чымсьці, і там проста і слёзы, і усмешка, і ўсё адначасова. Ой, умер мой мужик, той на лавці лежить, молодая молодиця по горілику бежить, молодая молодиця по горілику бежить, і горілку несе, і музику веде. Ой, тепер я погуляю, не боюся тебе. Ой, тепер я погуляю, не боюся тебе. Ой, тепер я сама, чоловіка нема, а свекрухи не боюся, бо й на світі нема. А свекрухи не боюся, бо й на світі нема. На такіх людзях, мне падаецца, і трымаецца гэта традыцыйнасць тут на Падляшшы. То бок, яны не робяць гэта вось цынічна, як ты казаў, з самага пачатку. І гэта класна. Таму што гэта робіцца больш шчыра. Нават вось гэтыя гурты так згаданыя, Зграя ці Кудзеля. З аднаго боку, маецца ўяўленне, што гэта мусіць быць гурт, які там пасля ўсіх рэпетыцый роўненька спявае, там усе галасочкі дабраныя, там нейкі дырыжор будзе кіраваць. І калі хтосьці раптам не пасуе голасам, ці можа не тую ноту возьме, то адразу выкінуць. Калісьці спявалі ўсе. Таксама і ў Зграі, у Кудзелі спяваюць усе, ёсць месца ўсім. Там сустракаемся, напрыклад, для таго, каб проста лавіць кайф ад спеву, а не для таго, каб рыхтавацца да нейкага канкрэтнага чарговага выступу і вось так быць такімі супер там падрыхтаванымі. Бо людзі сустракаліся і спявалі пры любой нагодзе. Шчасце, няшчасце, гэты спеў быў, ён суправаджаў беларусаў заўсёды. Ёсць гэтая глыбіня, яе можна шукаць. Мяне аднойчы, памятаю, спыталі, ці яшчэ на Беласточыне можна запісваць кагосьці, хто спявае. Калі гаварыць пра абрадавы фальклорную, больш такую глыбокую частку традыцыйнай культуры, якая сягае там каранямі ў стагоддзі, да хрысціянскіх часоў, тут сапраўды ёсць праблема, так, бо тыя носьбіты, якія памяталі
ці там рагулькі, так, это веснавыя спевы пасля Вялікадня, дзяўчаты пераважна спявалі рагулькі, але таксама і хлопцы разам гулялі, карагоды вадзілі пасля Вялікадня, ці пятроўскія песні, ці сенакосныя, ці жніўныя песні. Гэта ўжо не функцыянуе ў звычайнай прасторы, таму гэта знайсці цяжкавата. Тут паасобныя як бы людзі, якія памятаюць гэтыя песні, іх можна яшчэ знайсці. Мы записывалі песні і абрадавыя, перадусім вясельныя, летась, сёлета я записываў. Я, працуючы таксама ў радыё, літаральна вось у палове траўня я завітаў у вёску Рагачы, дзе мне вось так вось проста сходу пачалі спяваць мясцовыя песні. Адна са спявачак, Ніна Кухта, з калоніі Рагачы, з хутара Рагачы, яна мне крыху больш расказала, там штосьці заспявала, то бок яны гэтыя, як называюць, колішнія песні старыя, яны яшчэ іх памятаюць, іх можна запісаць. Так, гэта ўжо больш беседны фальклор, гэта нейкая лірыка, але гэта таксама цікавая рэч, бо чуючы гэтыя песні, спецыялісты, людзі, якія крыху больш ведаюць пра спеўны традыцыйны фальклор Беларусі, яны могуць адразу сабе пачуць і падумаць: о боже, гэта ж песня, якая дзесьці там таксама сустракаецца такі сюжэт у ваколіцах Дуброўна каля Воршы, так, на ўсходзе Беларусі, ці дзесьці на Палессі. Тут на Беласточчыне таксама вельмі цікава, бо нярэдка можна пачуць, як я ўжо згадваў, так, што украінскія даследчыкі нярэдка гэты фальклор на гаворках падляшскіх ці палескіх спрабуюць уключыць ува ўкраінскі фальклор, шукаюць гэтых, як бы, што вось падобная песня, яна таксама дзесьці там в Украіне гучыць, а раптам аказваецца, што такая самая песня на гаворках, дзе дзекаюць, цекаюць, пад гарадком спяваюць тую самую песню, і якраз Беласточчына гэта такі арэал, дзе неважна, якая гаворка, але, напрыклад, той самы сюжэт, тую самую песню можаш пачуць у розных проста вёсках. Гэта нечакана. Тут як найбольш вядомыя такія агульнабеларускія песні, якія шмат дзе сустракаюцца, так і глыбокія такія лакальныя, асабліва вяселле, так, вяселле, то напэўна ёсць свая спецыфіка, таксама хрысцінная, напрыклад, хрысцінную класную песню 2 гады таму я записываў ад Анны Філіпчук у Залуках. Анна Філіпчук адна з удзельніц, закладальніц калектыву Каліна, таго калектыву, які на гэты момант там з гармонікамі ездзіць на беларускія песні, фестываль. Яны вучаць штогод новую песню, каб заспяваць, а калі пачалі прасіць вярнуцца да гэтых калісніх песень, то тады раптам выплыла хрэсьбенная песня, і на той момант, калі я паказаў спецыялістам з Беларусі, яны былі ў захапленні, бо гэта было незвычайна, гэта было штосьці настолькі лакальнае, цудоўнае, вытанчанае, незабыўнае, што, напэўна, гэтая песня — гэта адзін са скарбаў агульнай беларускай традыцыйнай культуры. Ну, файна так распавядаеш, Дмітрий. Слухай, я разумею, што мы Я магу доўга расказваць. Мы закранулі асабліва тэму спеваў, такую нейкую вельмі для цябе важную тэму. Блізкая. Тэма песенная, вось спевы, гэта, я так разумею, што з усёй шматграннасці беларускай традыцыйнай культуры гэта для цябе самая блізкая тэма. Таму што там закладзены культурны код. Там шмат закладзена таго, што вызначала правілы паводзінаў беларускага грамадства некалі, так, правілы адносін у грамадстве. Гэтыя песні мелі павучальную ролю, гэтыя песні мелі ролю перадавання нейкага такога беларускага космасу, светаўспрымання, гэтыя міфалагічныя, так, з'явы тыпу месячык, зоранька, гэта ўсё нібы прыгожыя такія параўнанні, але ў гэтым закладзенае беларускае ўспрыманне свету яшчэ дахрысціянскае, і гэта
Ну і гэта штосьці, што нас звязвае з тымі далёкімі пакаленнямі. І мне здаецца, што калі мы гэта адкінем цалкам або не будзем гэта ў нейкі спосаб выкарыстоўваць сёння, нават у сучаснай апрацоўцы, так, шмат ёсць прыкладаў таго, як фальклор можа гучаць па-сучаснаму з апрацоўкай. Гэта штосьці, што мы не павінны адкідаць. Класна было б, каб было некалькі песень, якія беларусы, неважна з якога рэгіёну, адкуль яны, маглі б заспяваць і праз гэта пачуць нейкую супольнасць. У мяне ёсць прыклад. На тых жа самых спевах, калі рыхтаваліся да выступу да сонцаграю, я пачула, як нам прапанавалі «Касюясь канюшыну». І прытым гэта быў нават не адзін варыянт, гэта было на падляшскай гаворцы. І я калі першыню пачула, так, у сэнсе, гэта нашае, ну, у сэнсе нашае там дзяржаўнае адтуль. А аказваецца, тут таксама і шмат сваіх варыянтаў, і ў розных вёсачках розны тэма амаль тая ж самая, але былі варыянты, калі і жанчыны могуць заспяваць, і тут і мужчыны могуць заспяваць. Ну, гэта ёсць меркаванне нават такое, што магчыма «Касюясь канюшыну», увогуле мелодыя гэтая пайшла дзесьці вось Падляшша, захад Гарадзеншчыны, Палессе, бо на Палесе таксама сустракаецца, бо тут вельмі шмат сюжэтаў на тую самую мелодыю разышлося. І сапраўды тут тую самую песню «Касюясь канюшыну», якую мы ведаем дзякуючы песнярам, і тэкст ведаем дзякуючы песнярам, тут спяваюць по-рознаму, з рознымі канцоўкамі, дадаткамі. То бок, ну, тут гэтая песня жывая, канешне. Калі б кожны заспяваў свой варыянт, ну, дзесьці разышліся б людзі у гэтым усім. Таму думаю, што «Касюясь канюшыну» быў бы такім сярэднеарыфметычным для ўсіх, які заспявалі б усе і ведалі. Тым больш, што беларусы на Беласточчыне ведаюць таксама і гэты варыянт. Я ўвогуле кажу, што ёсць нейкі такі набор песень даволі распаўсюджаных, распаўсюджаныя таксама яны і на Беласточчыне, якія маглі б быць такім супольным маркерам. Я памятаю, як у 2005 годзе прымаў удзел у такім мерапрыемстве, гэта называлася «Сусветны дзень каталіцкай моладзі». Мы былі ў Кёльне, было некалькі такіх груп з іншых народаў, былі ўкраінцы, былі беларусы і палякі побач. Ну і пачалося такое, не ведаю, гэта не было спаборніцтва, так, але кожны пачаў спяваць свае песні. І ну, тут трэба сказаць, што палякі першыя адключыліся, бо у Польшчы традыцыйны спеўны фальклор, ну, амаль невядомы, так, тут па-за нейкім наборам невялікім песень, такіх агульнавядомых, толькі лакальны фальклор нейкі захаваўся. Беларусы ў гэтым сэнсе, ну, вядома, украінцы таксама у гэтым сэнсе як бы больш звязаныя, больш ведаў маюць пра традыцыйны спеў. Ну, кажу, спеў гэта штосьці, што нас звязвае з тым, што было, але таксама перадае таксама нашае светаўспрыманне ў будучыню. Добра, пра спеў, мне падаецца, нам патрэбны проста нейкі асобны выпуск, таму што на гэтым мы можам проста гадзінамі размаўляць з Міцерам. Ёсць яшчэ, ты сказаў такую цудоўную рэч, што вяртацца да каранёў, вяртацца да традыцыйнай культуры, у нашым з табой выпадку беларускай, гэта стала модна. І я б хацела з табой паразмаўляць на такую тэму, як адзенне, стыль, не ведаю, як гэта цяпер сумяшчаюць, як робяць нейкі сінтэз. І тут чамусьці першае, што мне, канешне, ў галаву прыйшло тут з такога рэгіянальнага падляшскага, калі так можна сказаць. Каця Ваданосава, яна не з беларускіх аўтахтонаў, не з беларускіх аўтахтонах, яна з дыаспары, але яна тут арганізавала такі нейкае кола, школа беларускага традыцыйнага строю, так. Так, і вось мне таксама, я не проста так кажу на гэтую тэму, я там нават паўдзельнічала трошачкі, пабыла на некалькіх занятках, і чаму я гэта кажу, што там сярод беларусаў з Беларусі, да, з дыаспары, там было вельмі шмат і мясцовых беларусаў.
І мяне гэта не тое што ўразіла, а мяне гэта неяк нават падштурхнула, а як так, вось яны прыходзяць і яны хочуць зрабіць свой традыцыйны беларускі строй. Зразумела, што нейкі там з мясцовымі асаблівасцямі, а я не змагу. Ну і што ж вы, Дзміцер, думаеце? Я так і не скончыла, а яны ўжо пашылі сабе свой традыцыйны падляшскі строй. Так, тут Наталя Баўтрамюк, якая зусім нядаўна да ночы музею прэзентавала свой строй з элементамі вышыўкі з родных ваколіц Пушчы Белавескай, з чапцом з ваколіц Пушчы Белавескай. Яна кіравалася жаданнем зрабіць сабе свой традыцыйны строй, але тут таксама трэба сказаць, што беларусы ў Беларусі, напэўна, маюць тое шчасце, што яшчэ ў 70-е гады вялікую аграмадную працу зрабіў Міхась Раманюк. Ён распачаў фактычна гэтую фіксацыю лакальных варыянтаў беларускага народнага строю, і мы маем бадай што 18 гэтых розных сабраных канкрэтных строяў. Цяпер, наколькі ведаю, праца працягваецца, і там, як я размаўляў у папярэдняй серыі падкастаў пра традыцыйны строй. Дарэчы, можна вярнуцца і паслухаць пра гэта. Можна, а трэба абавязкова. Вяртайцеся ў першы сезон і паслухайце ўсё спачатку. Дык вось, нават цяпер апрацоўваецца чарговы рэгіён і ствараецца чарговы рэгіянальны строй, в сэнсе открываецца чарговы рэгіянальны строй. Падляшша, яно ўсё яшчэ чакае працы над традыцыйнымі лакальнымі строямі, апрацоўкай традыцыйных лакальных строяў з Беласточчыны, бо вядома, што рознілася гэтая традыцыя ў залежнасці як бы ад лакалізацыі. Так, у ваколіцах Белавескай пушчы гэта адзін строй, адна мода, дзесьці бліжэй Буга гэта іншы строй, бліжэй горадні яшчэ іначай. Я не ўпэўнены, наколькі гэта ўсё у поўным зборы, поўны строй, напрыклад, нейкі ці ёсць у музеях тут на Беласточчыне. Прынамсі, публікацыі, прысвечаных поўнаму строю, такому традыцыйнаму з канца 19 стагоддзя, пачатку 20 стагоддзя няма. Ёсць паасобныя матэрыялы, ці гэта будзе сарочка вышытая, ці гэта будзе спадніца, з іншага месца можа быць фартух нейкі, ці чапец, ці хустка. Усё гэта трэба даследаваць і трэба яшчэ працаваць над гэтым. Польскія даследчыкі таксама абміналі Беласточчыну як Беласточчыну, бо вельмі доўга было разуменне таго, што гэта рэгіён населены не палякамі, аўтахтонамі, беларусамі, і таму крыху так абміналі тэму этнаграфіі ў гэтым рэгіёне. Калі песні яшчэ пісаліся, напрыклад, на Сакольшчыне вельмі шмат песень польскія даследчыкі запісвалі, і ёсць гэта ў Польскай акадэміі навук гэтыя запісы, то ўжо са строямі было крыху іначай. Ёсць вядомыя тут варыянты, два строі, надбужаньскі так званы, у Беларусі называецца дамачаўскі строй, і падляскі строй, але ён бліжэй вось гэтых ваколіц, там Монькі, Браньск, то бок на захад ад беларускіх вёсак. Саміх беларускіх вёсак, ну, тут, напэўна, адным з першых, хто вярнуўся да традыцыйна, спрабаваў стварыць традыцыйны строй. Гэта быў Дарафей Фёнік, музей малой бацькаўшчыны ў Студзіводах. Жэмырва, напэўна, брала за ўзор сваіх строяў, строй беларусаў Падляшша, але напэўна, яшчэ чакае адкрыцця строю беларусаў Сакольшчыны, беларусаў ваколіц гарадка, беларусаў падпушчанскіх, так, бліжэй Пушчы. Вось, ну, ўсё гэта
перад намі. Вельмі спадзяюся, што папрацуюць тут і мясцовыя даследчыкі, і таксама беларусы з Беларусі, якія вымушаныя былі апынуцца ў Польшчы. Мне здаецца, што гэта таксама частка нашай супольнай спадчыны, якую мы мусім неяк там падняць. То бок, як кажуць, лепшае наперадзе. Я вельмі веру ў гэта і вельмі спадзяюся, што лепшае наперадзе. У гэтым сэнсе я хачу быць аптымістам, бо веру ў тое, што калі традыцыя перажыла столькі стагоддзяў, ліхалеццяў, уцёкаў, бежанстваў, войнаў, усяго заўгодна, русіфікацыі, паланізацыі, ўсё гэта неяк ператрывала, ну, то ператрывае яшчэ доўга. Ну, слухай, хочацца цяпер неяк там у завяршэнні нашага, амаль завяршэнні нашага выпуску, хацелася б нейкай ўсё ж такі такой, вось як пазітыўнай ноткі, як мы цяпер з табой размаўляем, але хацелася б падкрэсліць нейкае, калі можна так сказаць, адрозненне. Усё ж такі традыцыйная беларуская культура у Беларусі. Яна больш цынічная, а тут яна больш аўтэнтычная. Гэта толькі на маю думку, не гледзячы на тое, што, як я казала з самага пачатку, я вучылася менавіта ў гэтай сферы. Там таксама ёсць такая рэч, як, выбачай, але чарка і шкварка, я думаю, што можна сказаць, ёсць гэта ў Беларусі. Але тут, на Падляшшы, ці ёсць гэта чарка і шкварка, ці ўсё ж такі, як мне падаецца, больш аўтэнтычная беларускасць? Можа, таму, што ты проста сутыкалася часцей з беларускай аўтэнтыкай, традыцыйнай тут на Беласточыне, здаецца, што чаркі і шкваркі няма. Яна ёсць, яе даволі шмат, і тут, канешне, трэба сказаць, што дзяржава беларуская у выглядзе дыпламатаў беларускіх, дыпламатаў, якія прадстаўлялі рэжым тут, яны вельмі часта прывозілі з Беларусі менавіта такі сцэнічны варыянт, і гэта прынялося, гэта даволі папулярнае, но адно тое, што існуе беларускае дыскополо, такое эстраднае, так, і што гэта вельмі папулярна. Тут моладзь сустракаецца на ювеналіях, на студэнцкіх днях, моладзі робіць спецыяльны намёт, дзе граюць вось гэтае беларускае дыскополо, дзе спяваюць беларусачка, дарагая сяброўка мая, з гітарамі, з гармонікамі, ці там, не ведаю, люблю наш край, старонку гэту спяваюць, ці там спяваюць чарка на пасашок таксама. Гэтая з'ява ёсць. Я не магу выкідаць гэтую з'яву з, скажем так, з беларускай культуры, бо гэта частка беларускай культуры, але я б гэта аднёс хутчэй да сучаснай беларускай культуры. Сучасная беларуская культура, мне падаецца, настолькі гэта велізарнае пытанне, што прапаную на асобны выпуск гэта падзяліць. І мы з тобой думаю, што і для дыскополо з Беласточыны там будзе месца. А я думала, мы асобны выпуск пра дыскополо яшчэ зробім. Зміцер, калі ласка, выбачай, но ў мяне такога пытання ў валізцы няма. У культуры, беларускай культуры Падляшша ёсць будучыня? Ну, напэўна, ёсць. І вельмі... Вядома, што я аптымістычны проста. Я яшчэ раз паўтаруся. Мне вельмі хочацца, каб гэтая будучыня была, але я упэўнены, што без мінуўшчыны гэтая будучыня будзе, ну, такая больш сумная. Калі не будзем шанаваць таго, што было перад намі, таго багацця, якое назапасілі папярэднія пакаленні, у будучыні мы проста будзем такія адарваныя ад рэальнасці, адарваныя ад усяго. Але я так гляджу на тое, што цяпер ствараецца у сучаснай беларускай культуры, мне здаецца, што ёсць шанец на тое, што гэтая традыцыя дасць штуршок для развіцця сучаснасці. Добра. Зміцер, дзякуй велізарны за размову. І шчыра кажучы, я сёння шмат чаго даведалася. Дзякуй за адказы. Не забываймо, што я яшчэ ўсё ж такі хачу пачуць, як ты будзеш размаўляць по-свойму. І гэта будзе такая маленькая вуда да наступных выпускаў. Дзякуй вялікі за тых, хто паглядзеў у нас відэаверсію падкаста, і дзякуй усім, хто паслухаў наш падкаст.
Запрашаем на чарговыя. Чарговая серыя падкастаў тутака дафінансуецца са сродкаў Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі Польшы, а таксама падляшскага ваеводства, амбасады Каралеўства Нідерландаў у Варшаве. Праект адбываецца ў межах праграмы Art Power Беларусь, Беларускай рады культуры і Дацкага інстытуту культуры, дзякуючы фінансавай падтрымцы Еўрапейскага звязу.